Палаце культуры мінскіх аўтабудаўнікоў адбыўся вечар беларускай паэзіі, прысвечаны вялікаму Сталіну. З дакладам «Вобраз вялікага Сталіна ў беларускай паэзіі» выступіў пісьменнік Міхась Лынькоў. У сваіх песнях і паэмах беларускія паэты услаўляюць бяссмертнае імя правадыра, тварца ўсенароднага шчасця, геніяльнага зодчага камунізма. Верш «Правадыру» чытае паэт Максім Танк. Клянемся мы, наш родны правадыр, быць мужнымі, нязломнымі заўжды і партыі магутнай множыць сілы. Клянемся, родны бацька дарагі, што баявыя алыя сцягі, азораныя тваім светлым імем, мы будзем моцна ў руках трымаць, і пераможна яны будуць сяць над нашаю вялікаю радзімай. Верш «Я Сталіна бачу» чытае паэт Пятрусь Броўка. Народ наш магутны, народ малады, ты выйшаў сягоння зямлю перайначыць. Пайшлі праз пустыні каналы вады, і там, дзе ўзнімаюцца сёння сады, я Сталіна бачу. Немало ў краіне вялікасных гор, і кожны вышэйшую постаць адзначыў, што шчасцю людскому надзейны дазор. У постаці той, што ўзнялася дазор, я Сталіна бачу.